Вітаю, шановне господарство. Всім добрый вечер. Аднаўляем наши регулярные, зараз спадзяюся, этэры нядзельная вячэра. Вось. З задавальненнем адкажу на ваши пытанні і таксама распавяду, што і як з цікавостак здароўя зараз адбываецца. Таму карыстайцеся магчымасцю, далучайцеся пасля такога працяглага перапынку, задавайце ваши пытанні і працягнем размову. Хто ўжо зараз далучаецца, калі ласка, ваши пытанні, ці вы агулам можете просто некалькі слоў напісаць, вось пра якую тэму, з якой тэмы вам цікава пачаць, з якой чаго вам патрэбна зрабіць. Ну, пакуль вы збіраецеся з думкамі, на якую тэму сёння распавесці, хочется таксама адзначыць даволі цікавую некалькі інфармацыю такого вось, як гэта, скажем, такого цифрового лічбавага асяродку дыгітальнага. Гэта наконт тэлефона і яго шкоды. Вось шматлікія даследаванні, яны даволі упэўнена паказваюць, што самым шкодным для здароўя вось у тэлефоны ці ў камп'ютары, асабліва для псіхічнага, з'яўляецца не відэаігры, а ёсць дзве такія рэчы. Гэта лента сацыяльных сетак і навіны. Вось гэтыя дзве самыя шкодныя рэчы. Не месенджеры розныя, не электронная пошта, не нейкія іншыя праграмы так шкодзяць, не сам экран. А для нашага псіхічнага здароўя самымі шкоднымі менавіта з'яўляюцца дзве гэтыя рэчы. Ну, чаму так працуе? Па-першае, ленты і алгарытмы, вы ведаеце, так ужо, на жаль, сканструяваны наш мозг, што наш мозг, ён нашмат больш увагі звяртае чамусьці негатыўнаму. Такі вось негативity bias. І, ну, просто так нашы мазгі працуюць. І гэта вельмі важна для выжывання, насамрэч, з пункту гледжання эвалюцыі, што мы павінны ведаць пра небяспекі, якія адбываюцца вакол нас. Таму што для нас яны рэлевантныя. І калі табе пра нейкую небяспеку расказвае твой супляменнік, 100% гэта будзе рэлевантна для цябе, гэта будзе для цябе мець пэўнае значэнне для твайго выжывання. Таму наш мозг пра любую небяспеку, кагосьці забілі, скралі, нешта адбываецца, нейкія патэнцыйныя пагрозы. Наш мозг лічыць гэтую інфармацыю супер-супер важнай. Але, на жаль, зараз тое, што адбываецца і ў сацыяльных сетках, і ў навінах, вось гэты весь негатыў, які нас абрушваецца, ён большасці сваёй хлуслівы, прыдуманы, нерэлевантны, і ён мае за мэту толькі прывесці нас у стан такой вывучанай бездапаможнасці. Што гэта значыць? Што я нічога не магу зрабіць, увесь свет магутны, я плыву па цячэнні, і ўсё мне застаецца гэта ціха забіцца ў куток і там скуголіць ці памерці. Вось што такая вывучаная бездапаможнасць, вельмі шкодная з'ява. Плюс, калі мы бачым гэта шмат негатыву, гэта прыводзіць да таго, што мы дэмаралізуемся і перастаем змагацца. А прапагандзе гэта і трэба. Таму менавіта вось гэтая дэмаралізацыя, што у вас нічога не атрымаецца, ніякіх шансаў няма, ўсё дрэнна, адсоткі, навіны, гэта і є галоўны інструмент любой вайны, якую Кітай вядзе супраць заходняга свету, Расія супраць Беларусі і Украіны і гэтак далей. Таму, па-першае, ведаеце, простым правілам такі будзе не падаць раней за стрэл. Давайте дамовімся так, таму што зараз часта ўжо хароняць кагосьці, яшчэ жывых людзей, ці мы самі сваё жыццё харонім, усё, я ўжо нічога не атрымаецца, усё там будзе дрэнна, але насамрэч не падаць раней за стрэл, гэта вельмі важнае для нас і карыснае правіла. Таму што ўсе хочуць, рэжым, усе гэта, хочуць, каб мы ўпалі раней за стрэл, гэта іх мэта, дэмаралізацыя. Таму не трэба гуляць у гэтыя гульні, не трэба дэмаралізавацца і гэтак далей. Другая цікавостка гэтых навін, гэта менавіта тое, што гэты негатыў, які нас уплывае, ён змяншае агулам нашую упэўненасць у пазітыўных зменах. А гэта таксама прыводзіць да такога дэпрэсіўнага стану, што таксама можа нас паралізаваць. Вельмі такая шкодная з'ява. Па-трэцяе, большасць гэтых негатыўных навін, яно зрушвае наше ўспрыманне свету ў такі больш негатыўны свет. Калі мы больш бачым негатыву, мы і
заўважаем больш негатыву і успамінаем больш негатыву. Насамрэч, як з гэтым бароцца? Па-першае, тое ж самае, што з навінамі. Я разумею, што гэта, канешне, цяжка гэта рабіць, але абмежаваць спажыванне навін, асабліва такімі кароткімі прамежкамі інфармацыі, як у Тэлеграме, напрыклад, ці у Тіктоку, ці гэтак далей. Большасць гэтага абсалютна нерэлевантна, асабліва зараз, на жаль, якасць інфармацыі настолькі ўпала, што нам выдаюць за нейкую навіну думкі рандомных выпадковых людзей, якія ўвогуле нічога з рэальнасцю агульнага не маюць. І гэта проста смецце, якое трапляе нам у галаву. І вы ведаеце, са смеццем у галаву і з інфармацыйнай гігіенай яшчэ такая штука вельмі важна, што ведаеце, калі вы з'елі, напрыклад, нешта атручанае ці нешта несмачнае, то вы яшчэ можете проста, вас можа званітаваць гэтым і ачысціцца. Калі вы заразіліся нейкім вірусам ці бактэрыяй, там супраць бактэрыі вы можете забіць антыбіотыкам. Але са спажываннем негатыўнага контенту ўсё нашмат горш. То бок вы просто не тое, што вам ужо трапіла ў галаву, то, што вы убачылі думкі, якія вы прачыталі, вы іх з галавы са сваёй ніяк не дастанеце, разумееце? У гэтым і небяспека менавіта тым, што многія з нас, мы не цікавімся гэтай, такой у нас guilty pleasure, вось гэтую інфармацыйную гігіену парушаць. Прачытаю там расейцаў, прачытаю прапагандыстаў, прачытаю там нешта яшчэ. Увесь гэты негатыў, гэта нічога смешнага няма. Ён шкодзіць нашаму здароўю і негатыўна ўплывае. Было цікавае даследаванне, калі вучоныя вырашылі, ці можа, ось як у прапагандзе, менавіта шматразовае паўтарэнне змяніць пагляды людзей, якія да гэтага абсалютна ўпэўнена ведалі праўду. І гэта магчыма аказалось. То бок там просто змянялі пагляды людзей, напрыклад, як называецца, яны пачыналі называць спадніцу шатландскую, там ведаеце, кілт і сарі, і калі ім пастаянна казалі там Індыя, Шатландыя, так ім пастаянна казалі, што ўсё наадварот, яны гэта бачылі, 1000 разоў паказалі, дык на хуткі адказ, што носяць шатландцы, яны адказвалі сарі. Што, як называецца там адзенне жанчын у Індыі, яны называлі кілт. То бок проста яны ўсё жыццё ведалі правільны адказ, але ўсё ж такі за пэўны прамежак часу прамыўкаю мазгоў навукоўцам маглі гэтую хуткую рэакцыю пераадолець, што яны аўтаматычна давалі неправільны адказ. Гэта адна такая штука. Што тычыцца сацыяльных сетак, дык там менавіта выкарыстоўваюцца нашмат больш цяжкая артылерыя, паверце. Не так даўно я пазнаёміўся з даследаваннем гэтага году пра TikTok, які, вы ведаеце, належыць кітайцам, якія такі больш па-ўсходняму ведуць больш схаваную інфармацыйную вайну, скажем так, супраць увогуле заходных краін. І там было цікава пра алгарытмы TikTok даследавання. Што апынулася? Аказваецца, што для пэўнай катэгорыі людзей, там маладыя мужчыны 18-25, уявіце, алгарытмы ім паказвалі людзей, які нічога не лайкалі, то бок гэта чыстыя профілі. З 13 да пэўнай катэгорыі да 50% контенту было з нянавісцю да жанчын, з мізагініяй. То бок все розныя там Пітерсоны і Эндрю Тейты, якіх там пастаянна падсоўваюць, там, што зневажае жанчын, гэта не проста такая інфармацыйная бурбалка, гэта менавіта алгарытмы актыўна прасоўваюць вось гэтую нянавісць маладым жанчынам. І там былі розныя тыпажы. У мяне там ёсць, магу каму цікава скінуць спасылку на гэта даследаванне. Напрыклад, малады мужчына, які хоча персанальны рост. Так, ён хоча пракачацца, гэтак далей. І яму алгарытм падсоўвае, акрамя персанальнага росту, падсоўвае канспіралогію, нянавісць да краіны, у якой ён жыве, падозру да сваіх кіраўнікоў і менавіта вось гэту гісторыю. Другая катэгорыя, ён, напрыклад, ім пачынае падсоўваць камунізм. Камунізм, TikTok падмешвае гэта ролікі, усе гэтых краін, там, Паўночная Карэя, усе гэта практычна падмешвае, хаця вы ніколі гэтым не цікавіліся гісторыі. То бок гэта лента, у якой не вы выбіраеце алгарытм, гэта вельмі сур'ёзна і насамрэч вельмі небяспечна. Таму проста зайці ў Facebook ці Instagram, паглядзець сваіх сяброў, гэта так, іншае не. Тым больш, як паказвае ўсё ж такі лента Інстаграма, дзякуй Богу яшчэ дагэтуль, яна нашмат
менш небяспечная, чым кітайскі TikTok, тому што той просто наскрозь просякнуты даволі агрэсіўнай прапагандай. Самае, што не просто там Кітай добры, а прапагандай нянавісці. Вось фільтры, якія прапагандуюць трэш і нянавісць, яны ў TikTok просто такія нездаровых дасягаюць памераў. Вось уявіце, 56% контенту з нянавісцю да жанчын могуць дэпрэсіўному маладому мужчыне яны з нуля пачаць навязваць. Просто страшныя лічбы. Вось. Ну вось гэта тое, што тычыцца такой інфармацыйнай гігіены. Нагадваю, шановнае гаспадарства, задавайце ваши пытанні по розных тэмах, якія тычацца здароўя, ці можете просто написать там нейкае слово, про якую тэму вам трэба нешта расказаць. Таму зараз это і для мяне таксама ўласна максімальнае абмежаванне такого вось інфармацыйнага спажывання, і тут ты сутыкаешься з такімі рознымі хітрыкамі, якія робіць твой мозг. Адна з такіх хітрык такое, што пакуль я не чытаю, нешта здарыцца страшнае. І гэта называецца ілюзія кантролю. Ілюзія кантролю гэта вельмі такая цікавая рыса нашай псіхікі. Калі вы пастаянна ўвесь час сочыце за навінамі, вам здаецца, што вы кантралюеце тое, што адбываецца. Калі вы толькі перастаеце сачыць за навінамі, у вас пачынае нарастаць трывога, ведаеце, як у алкаголіка пасля адмены алкаголю, і вам здаецца, што вы згубілі кантроль над светам, што вам неадкладна трэба чытаць навіны, каб нешта кантраляваць. Чаму, адкуль бярэцца гэтая штука? Ведаеце, напрыклад, вось часам вось у Афрыкі, калі можна глядзець на паляванне дзікіх жывёл, ляжыць жывёла, і львы ходзяць навокал. І жывёла ест і пастаянна сочыць за львом, дзе ён там знаходзіцца, і працягвае скупсці траву. І толькі яна губляе льва з полю зроку, гэта значыць, што дзесьці ён ужо, магчыма, заходзіць там збоку, і калі ты не бачыш гэту небяспеку перад сабой, то ствараецца адчуванне, што зараз ты згубіў кантроль над сітуацыяй. Але гэта ілюзія. Насамрэч, імкнучыся назіраць на гэта, мы толькі атрымоўваем траўму сведкі. Існуе такі тэрмін у псіхалогіі, ён самадастатковы. Траўма сведкі, гэта вы атрымоўваеце, спажываючы навіну, асабліва відэо, шакуючыя фотаздымкі і гэтак далей, і вы атрымоўваеце траўму сведкі менавіта нават онлайн. То бок гэта падвышае вам картызол і ўсё астатняе, і пакідае самае галоўнае такі доўгі-доўгі эмацыянальны след, які афарбоўвае настрой на ўвесь гэты дзень. Вось, таму, канешне, з гэтым трэба быць больш уважлівай менавіта са спажываннем інфармацыйнага контенту. Калі ласка, паназіраце за сабой. Ну і самае, канешне, са спажываннем, самая такая цікавая штука, як мы ацэньваем, колькі часу мы праводзім у тэлефоне. Тут увогуле адбываецца шмат такіх нечаканых паваротаў. Напрыклад, людзі недаацэньваюць колькасць часу, якую праводзяць у тэлефоне, амаль што ў 2 разы. То бок, дзесьці, калі вам здаецца, што вы пасядзелі гадзіну, вы сядзіце 2. Уяўляеце, які жах. Ладно, там людзі памыляюцца з калорыямі, так? Ну, адсоткаў на 10-20 мы памыляемся звычайна. Зразумела, што людзі пераацэньваюць, колькі яны займаюцца спортам. Ну, мы дзесьці таксама 10 адсоткаў на 20-30 мы займаемся менш, чым нам здаецца ў галаве. І тут цікава, што навукоўцы нават здаведаліся, чаму у нас адбываюцца такія памылкі ўспрымання. Аказваецца, што калі мы займаемся спортам, успрыманне часу запавольваецца. І нам здаецца, што мы доўга займаемся, а насамрэч не так. А калі мы сядзім у інтэрнэце, час наадварот ён паскараецца. То бок нам здаецца, што мы сядзім там, не ведаю, там 20 хвілін, а ўжо прайшла гадзіна. Это таму, што у нас, ведаеце, акрамя часу, які там існуе, у нас ёсць такое вось успрыманне гэта часу. І яно, дарэчы, залежыць таксама ад узроўня нейрамедыятару дафаміну, наше суб'ектыўнае ўспрыманне часу. І, дарэчы, калі вам цікавая гэтая тэма пра суб'ектыўнае ўспрыманне часу, можете правесці эксперымент і самім даведацца, які у вас унутраны гадзіннік, ці ён спяшаецца, ці ён запаволены. Як гэта зрабіць? Вы ўключаеце секундамер, тэлефон, паварочваеце яго, і чакаеце, як вам здаецца, 3 хвіліны. 3 хвіліны, ну вось вам, па вашаму адчуванню. Праходзяць 3 хвіліны, вы так, оп,
цісніце стоп і пераварочвайце тэлефон. І глядзіце, колькі часу прайшло аб'ектыўна. І параўноўваючы свой суб'ектыўны ўнутраны час з аб'ектыўным, вы можете насамрэч убачыць, як працуе ваш унутраны гадзіннік. Вось такая справа. Дарэчы, калі вы здагадаліся 100% там, з розніцай на пару секунд, не спяшайце радавацца, таму што такі веданне дакладнага часу, яно больш характэрна, дарэчы, для дэпрэсіі. Там людзі практычна што не памыляюцца. Так, дзякуй за вашыя веды, дзякуй за каментар. Задавайце пытанні яшчэ, у нас жа тут насамрэч актыўны час, таму што мне цікавыя, канешне, вашы пытанні і тэмы, якія вам прахочацца распавесці. Давайте, шановне гаспадарства, чакаем ад вас тэмы. Пытанні, што вас турбуе, якія зараз у вас стаяць перад вами выклікі, з чым вы змагаецеся. Вось, ну вось у нас ёсць пытанні. Трэба скінуць вагу на 30 кг, ці абавязкова лічыць калорыі. Вось. Мозг заўсёды супраціўляецца, калі думаеце пра калорыі. Но ёсць такая гісторыя. Чаму для некаторых людзей падлік калорый не працуе, а можа зрабіць усё горш? Ну, глядзіце. Вельмі часта, калі мы кажам пра набор лішняй вагі, пра тлусценне, мозг, ён засноўваецца на такой тэорыі, якая называецца insecure theory, як мы гэта перакладзем, тэорыя неўпэўненасці ў будучыні. Давайте так. Што гэта значыць? Калі будучыня не ўпэўнены вы, не можете зразумець, прадказаць, ну, што там здарыцца, нешта дрэннае можа здарыцца, зараз усё добра, але нешта будзе дрэнна, калі ваш так мозг думае, то ён на гэты конт прымае простае рашэнне. Калі ў будучыні я не бачу гаранты, што ўсё будзе добра, я пачынаю жраць. Таму што калі нешта пайдзе не так, мець лішніх 20-30 кіло – гэта nice idea. То бок гэта ідэя, якая цягам мільёнаў гадоў эвалюцыі ніколі не падводзіла. Засуха, нейкая хвароба, ты ляжыш, не можаш паесці, ты заблукаў дзесьці ў лесе. Што б з табой не здарылася, нейкія дрэнныя сітуацыі, табе 10-20 кіло тлушчу дапамогуць выжыць. Тады, калі ў цябе ўсё добра у цэлым у жыцці, тады зразумела, арганізму няма ніякай тэмы там назапашваць гэта кілаграмы. І вось глядзіце, асабліва калі вы ў стрэсе, калі вы не ўпэўнены, калі у вас вы турбуецеся, і вы пачынаеце лічыць калорыі і ствараць дэфіцыт, ваш мозг просто крычыць дзікім голасам. Ён кажа: «Божухна, што ты робіш? Я наадварот ствараюсь набраць лішняе кіло, каб выжыць у гэтыя неспрыяльныя часы, а ты гэта рэжаш, мы ж памром, дурны». Вось што мозг. І, канешне, мозг супраціўляецца падліку калорый, таму што для яго гэта проста з'яўляецца дзікунствам, і гэта проста адкравенны сабатаж. Так, што ж рабіць? Трэба рабіць такім парадаксальным шляхом пайсці. Гэта значыць, окей, мы схуднуем, але мы худзеем і схуднуем, таму што ў нас усё добра. Як паказаць, што ўсё добра, што калі насамрэч не добра? Ну, напрыклад, сфокусавацца на тым, каб есці больш цельнай ежы, якая вызывае насычэнне. Больш белку, не тлустага, больш садавіны, агародніны, так, якую мы ідзем, больш такой вось менавіта цельнай ежы. І калі вы, якая вас насычае, і калі вы будзеце насычаны, для арганізма гэта сігнал, што больш-менш усё добра. Пачніце есць павольней, лепш наядацца. Рабіце прамежак, паўзу, хвіліны 2-3 перад прыёмам ежы. Проста каб супакоіцца. І калі вы пачынаеце больш свядома есці, больш спакойна, больш расслаблена, больш нармальна сытую такую ежу, вы пачынаеце аўтаматычна менш пераядаць. Якая гэта ідзе. І, канешне, памятайце пра стрэс. Калі мы кажам, вельмі важен здесь рэжым харчавання. Таму што вельмі часта людзі пры стрэсе набіраюць вагу найперш на розныя перакусы, там кавалачак, дзе ідзе, і вось набіраецца гэта вага. То бок, все добра, ежы хапае, ежы я сабе знайду,
Ну і тут што рабіць з неўпэўненасцю ў будучыні, ведаць, такое складанае пытанне. У нас тут за пару хвілін я не магу сказаць. Гэта нас усіх тычыцца, так, такое адчуванне неўпэўненасці будучыні. Самае радыкальнае рашэнне гэтай сітуацыі неўпэўненасці прапануе рэлігія і стаіцызм. Ну, з боку такой вось навукі, так, мы, канешне, тут цяжка сказаць, яна не дае адказу, кажа, што нічога не можа прадказаць, бо надта шмат чыннікаў, так? Няма рашэння. У стаіцызму ўсё проста. Рабі, што трэба рабіць, і хай будзе, што будзе. То бок, з пункту стаіцызма самае галоўнае гэта фокусавацца на сённяшнім моманце. Ведаеце, як у будызме. То бок, будысты і стоікі, ну, вельмі падобны адзін да другога. Галоўнае сённяшні момант. Твой наступны момант залежыць ад таго, як ты правёў гэты момант. Чым больш ты трасешся, тым больш горшым будзе твоё будучыня. Таму што ты, як мінімум, калі час X нейкі настане, ты будзеш стамлёны, трывожаны, з дрэнным сном і з лішнімі кілаграмамі. І гэта не будзе спрыяць твайму выжыванню ў неаптымальных умовах. Вось і тут адказ. Больш за тое, спрабаваць надта шмат думаць, турбавацца аб будучыні, гэта проста праява недысцыплінаванага, так, розуму, які не мае ментальнай дысцыпліны, каб засяродзіцца, што трэба рабіць зараз. З пункту гледжання стаіцызму усе мы памром, момента моря, так, і гэта ёсць радыкальнае вырашэнне неўпэўненасці. Што калі мы не ведаем, нешта не ўпэўнены, што адбудзецца, што вядома, мы ўсе памром, так? То бок з гэтага жыцця ніхто жывым яшчэ не выходзіў. Проста прыманне гэтага факта сваёй смяротнасці, оно ўвогуле павінна зняць такую вось пачуванне трывогі, ці што будзе ў будучыні. Я не ведаю. Ведаеце, мы ўсе памром, так? Усё, што мы любім, будзе знішчана у будучыні. Дэпрэсіўна, канешне, гучыць. Але ж насамрэч гэта не павінна нас схіляць да дэпрэсіі і да праліцця слёзаў. Гэта павінна нас спрыяць у тым, што самая найвялікшая каштоўнасць, шановнае гаспадарства, гэта наша з вамі размова зараз, як адбываецца. Гэта ёсць сённяшні момант, калі мы проста ўсведамляем свае абавязкі, сённяшнія свае патрэбы, тое, што нам трэба рабіць, і мы дзячым нарэшце проста за магчымасць заставацца людзьмі. Нават самім сабой, сваёй сям'ёй і з нашымі абавязкамі. І з пункту гледжання стаіцызму мець магчымасць, проста саму магчымасць фізічную, псіхалагічную, рабіць свае абавязкі, гэта ёсць найвялікшыя ўзнагароды, і ўрэшце рэшт, можа, большага там і не трэба. І вось гэты фокус на сённяшнім моманце, на сваіх абавязках, ён вельмі важны. У стоікаў ёсць такая вельмі добрая метафора. Тоне карабель, і стоік гэта той, хто працягвае вычэрпваць воду. Здаецца, глупства. Карабель тоне, усе там бегаюць за галаву, крычаць ці багоў моляць. Там, Божа, памагіце, а нехта проста бегае ці нешта ў паніку. Стоік вычэрпвае воду, нават калі карабль ужо пачаў тануць. Чаму гэта сітуацыя, гэтая метафора, яна адпавядае? Мы не ведаем, патоніць карабль ці не. Так? Так, мы не ведаем. Можа, ён там нешта не патоніць. Што рабіць у гэтай сітуацыі? Ці проста бегаць, ці кагосьці маліць? З усіх патэнцыйных опцый выбараў рабіць лепш за тое, што адпавядае гэтай сітуацыі, адпавядае вашым каштоўнасцям. Каштоўнасць турбавацца пра бяспеку карабля, які нас транспартуе. Вось і ўсё. Гэта проста адказ. А не лічыць, што тут гэты карабль ужо патануў і няма сэнсу тут нічога з гэтым і рабіць. Вычэрпваць воду спакойна і рупліва. Так, пісьменнікаў вы чытаеце? Ёсць розныя пісьменнікі, насамрэч, зараз я неяк больш чытаю англійскай літаратуры. Што ў мяне ёсць? Так. Пагляджу з кніг. Я перачытваю зараз проста старую такую класіку і Караткевіча перачытваю усяго. Такога новага не ведаю. Можа, вы мне параіце нешта сучасных пачытаць. Вось, пісьменнікаў. Так, яшчэ пытанне, шановнае гаспадарства. У нас з вами такой...
Так гэта ўсё і адказваў на пытанне насамрэч пра схудненне і пра мозг, які супраціўляецца гэтым тут калорыям. Вось. Падліка. Вось такая тут сітуацыя. Але главное тут у любой схеме, ведаеце, ўсё ж такі, калі мы кажам пра такую неўпэўненасць, вельмі важна весь гэты хаос, весь гэты верхал зрабіць стабілізацыю. Лепшая стабілізацыя – гэта парадак. Гэта такая руціна, гэта такі пэўны расклад. 4 камяні у падмурку здароўя ляжаць, вы ведаеце, гэта вельмі проста 4 камяні, і я раю кожнаму зрабіць у працоўныя дні ці ў выходныя. Это павінна быць схема працаваць у кожны дзень. Яна проста стабілізуе ваше цела і мозг. То бок першы, гэта расклад сну бадзёрасці. У адзін і той жа час плюс-мінус класці ў ложак і прасынацца аднолькава, то бок вы высыпаецеся. Другая гісторыя, гэта рэжым харчавання. Больш-менш прыкладна ў адзін і той жа час вы ядзіце, не перакусваеце, не вячэраеце ці лёгка вячэраеце. Наступная гісторыя, которую мы кажам, рэжым фізічнай актыўнасці. Ён складаецца з такіх 3 галоўных пунктаў. Гэта нетрэніровачная і трэніровачная актыўнасць. То бок вы стараецеся, намагаецеся менш сядзець, часу пераходзіць стоячы працаваць падчас размоў, мітынгаў і гэтак далей. Вы ходзіце пехам дастаткова і вы трэніруецеся, робіце нейкую актыўнасць пажадана штодня, хаця б мінімальную. Ведаеце, нават адзін падыход, адзін сет практыкаванняў гэта ўжо добра, як перапынак. Ну і трэцяе, гэта стрэс і праца. Вы спрабуеце не выгараць, вы спрабуеце не выгараць нейкі камар, а сочыце за сваёй працай для таго, каб выбудаваць стабільную сістэму, каб працаваць доўга, рупліва, без выгарання. Гэта таксама вельмі важна. Так. Ну што, давайте яшчэ у нас ёсць пэўна магчымасць для аднаго пытання. З паўгадзіны пачнем. Апошняе пытанне, шановнае гаспадарства, і карыстайцеся магчымасцю. І на сёння ўжо ўсё. Праз тыдзень з вами бачымся. Вы можете рыхтаваць свае пытанні, ці проста, хто зараз дагляджвае, у каментарыях пад гэтым этэрам, просто пішыце свае пытанні, я на іх тады адкажу наступны час. У вас будзе ўжо запіс. Давайте, шановнае гаспадарства, апошняе пытанне. Все, што вы хацелі спытаць, баяліся, долучаются. Так. Толькі про вагу ці не вагу. Давайте, шановнае гаспадарства, апошняе пытанне мы з вами разбяром зараз і ўжо на гэтым будзем скончваць. Так, ну, добра. Тады, калі нешта разгубіліся, напэўна, з якім пытаннем, тады нагадаю, проста ў каментарыях пад гэтым відэа можете задаць гэтае пытанне. Дзякуй, што вы далучыліся да сённяшняга этэру. Убачымся з вами праз тыдзень. Усім добрага працоўнага тыдню. І заданне тыднёвае на гэтыя 7 дзён наперад. Памятайце, калі ласка, пра вось гэтыя дзве гісторыі. Першая пра небяспеку лент усіх сацыяльных сетак і навін. Паспрабуйце зразумець вось гэтую ілюзію кантролю, якая ствараецца, на што насамрэч гэта толькі ілюзія. І другая гісторыя гэта неўпэўненасць у будучыні. Што насамрэч турбавацца аб гэтым магчыма тут і прыемна, але ж гэта вельмі непрадуктыўна і шкодзіць нашаму ментальнаму здароўю. Сцяржыце сваю голову, у нас наперадзе таксама, напэўна, лепшых часоў пакуль што не прадбачыцца, таму важна захоўваць сваю голову і цела ў аптымальным стане. Таму што калі прыйдзецца вам выкарыстоўваць свой мозг і сваё цела, трэба, каб гэты інструмент быў у выдатным стане, а не цалкам знерваваны, бессонны і з лішняй вагой. Дамовіліся? Да пабачэння, шановнае гаспадарства. Бывайце.